Геаграфічнае становішча і гісторыя даследавання Афрыкі. Сёння мы з вамі наведаем адзін з самых вялікіх мацерыкоў свету, другі паводле плошчы пасля Еўразіі. Гэта месца лічыцца прарадзімай чалавецтва. Менавіта тут былі знойдзены самыя старажытныя рэшткі Homo sapiens, чалавека разумнага і яго продкаў. Вы здагадаліся, пра што я? Гэта Афрыка. Сёння мы пагаворым пра асаблівасці геаграфічнага становішча мацерыка, а таксама пра падарожнікаў і даследчыкаў, якія вывучалі прыроду Афрыкі. Геаграфічнае становішча Афрыкі. Назва Афрыка была вядомая яшчэ да нашай эры. Афрамі называлі людзей, якія жылі побач са старажытным Карфагенам на поўначы мацерыка. Гэта слова азначала «пыл». Пасля так сталі называць правінцыю ў складзе Рымскай імперыі, затым усе паўночныя краіны на афрыканскім кантыненце і ўрэшце увесь кантынент. Паводле іншай тэорыі, слова «афрыкус» на лацінскай мове азначае «безмарозны», які не ведае холаду. Апісанне мацерыкоў мы пачынаем з іх геаграфічнага становішча. Геаграфічнае становішча мацерыка – гэта яго месцазнаходжанне адносна ліній градуснай сеткі на карце і прыродных аб'ектаў. Простымі словамі, гэта яго геаграфічны адрас на паверхні планеты. Падчас апісання геаграфічнага становішча улічваюць памеры і форму кантынента, яго размяшчэнне ў сістэме геаграфічных каардынат, абрысы берагавой лініі, становішча адносна іншых буйных прыродных аб'ектаў. Пра памеры Афрыкі вы ўжо чулі. Яна саступае паводле велічыні толькі Еўраазіі. Плошча мацерыка складае 29,2 мільёнаў квадратных кіламетраў. А калі улічыць прылеглыя астравы, атрымаецца нават 30 мільёнаў і 0,3 квадратных кіламетраў. Гэта пятая частка ўсёй паверхні сушы на нашай планеце. Сваёй формай Афрыка нагадвае трохкутнік. З поўначы на поўдзень яна выцягнулася амаль на 8000 кіламетраў, а яе шырыня ў самым шырокім месцы на поўначы мацерыка складае 7500 кіламетраў. Большая частка тэрыторыі Афрыкі знаходзіцца ў паўночным паўшар'і. Афрыка пасярэдзіне перасякаецца лініяй экватара, а на захадзе нулявым мерыдыянам. Ад яго мы пачынаем адлічваць геаграфічныя даўготы і гадзінныя паясы. Афрыка – адзіны кантынент на планеце, які размешчаны ва ўсіх 4 паўшар'ях зямлі – паўночным, паўднёвым, заходнім і ўсходнім. Таксама мацерык перасякаецца лініямі паўночнага і паўднёвага тропікаў. Гэта азначае, што вялікая частка кантынента размешчаная ў межах гарачага цеплавога пояса з высокімі тэмпературамі. З захаду Афрыку абмываюць воды Атлантычнага акіяна, з усходу – Індыйскага. Берагавая лінія слаба зрэзаная. Гэта азначае, што ў Афрыцы мала паўастравоў, якія б выступалі ў акіян, а залівы неглыбока ўразаюцца ў сушу. Зручных бухт вельмі мала. На заходнім узбярэжжы ў сушу ўдаецца толькі адзін буйны заліў – Гвінейскі. А на ўсходзе ў Індыйскі акіян выступае адзіны вялікі паўвостраў – Самалі. Агулам берагі Афрыкі збольшага абрывістыя. Астравоў каля Афрыкі вельмі мала. Самы вялікі з іх – Мадагаскар. Яго плошча складае 596 000 квадратных кіламетраў. Ён аддзелены ад кантынента самым доўгім у свеце пралівам Мазамбікскім, даўжынёй 1670 кіламетраў. Найбліжэйшы сусед Афрыкі – Еўразія. На паўночным усходзе гэтыя два кантыненты з'яднаныя вузкім суэцкім перашэйкам, паласой сушы з двух бакоў аточанай вадой.
У 1869 годзе праз суэцкі перашэек быў пракладзены суэцкі канал, які злучыў міжземнае мора і чырвонае. На поўначы Афрыку і Еўропу раздзяляе вузкі Гібралтарскі праліў шырынёй 14 кіламетраў і міжземнае мора. У старажытнасці грэкі і рымляне уяўлялі Гібралтарскі праліў як марскі праход паміж скаламі. Яны называлі гэтыя скалы слупамі Геракла альбо Геркулеса. Гэтыя скалы і цяпер стаяць абапал праліва, адна скала на еўрапейскім беразе, а дзве другія на афрыканскім. Памятаеце старажытнага героя Геракла і яго 12 подзвігаў. Геракл мусіў вандраваць па ўсім старажытным свеце, каб выканаць заданні цара Эўрысфена. І падчас адной з такіх вандровак ён трапіў на край свету. Гэта быў самы далёкі пункт яго падарожжаў. Тут Геракл пабачыў горы і не стаў караскацца па іх, а прабіў гэтыя горы наскрозь і тым самым адкрыў праход у Атлантычны акіян. А нехта кажа, што ўсё было наадварот. І праход з Атлантыкі ў міжземнамор'е ўжо існаваў. Гэта быў канал паміж гарамі. І тады Геракл ссунуў горы і звузіў праход, каб пачвары з Атлантычнага акіяна не маглі трапіць у міжземнае мора. Так ці інакш, у старажытныя часы гэта месца лічылася краем зямлі. За слупамі Геракла, як пісаў рымскі філосаф Платон, размяшчалася толькі міфічная Атлантыда, дзяржава, якая апусцілася на марское дно разам з усімі сваімі жыхарамі. Даследчыкі Афрыкі. Паводле адной з самых пашыраных версій, Афрыка прарадзіма чалавецтва. Больш чым мільён гадоў таму першыя людзі рассяліліся адсюль у Еўропу і Азію. Яшчэ да нашай эры тут развіваліся старажытныя цывілізацыі. На землях сучаснага Туніса паўстала фінікійская дзяржава Карфаген. У даліне Ніла старажытны Егіпет. Так што першымі даследчыкамі афрыканскага кантынента былі старажытныя фінікійцы і егіпцяне. Старажытныя егіпцяне даследавалі ўзбярэжжа ўздоўж Чырвонага мора. А вось адважныя фінікійцы аплылі ўсю Афрыку, каб пераканацца, што яна з усіх бакоў абкружаная вадой. Звесткі аб прыродзе і насельніцтве кантынента можна знайсці і ў старажытных грэкаў, рымлянаў і арабскіх аўтараў. З заняпадам гэтых цывілізацый шмат якія веды былі страчаныя. І доўгі час еўрапейцы ведалі толькі паўночную Афрыку. А вось сапраўдных абрысаў і памераў Афрыкі не ўяўлялі. Усё змянілася ў 15 стагоддзі, калі партугальскія мараплаўцы вырашылі знайсці марскі шлях у Індыю. У 1488 годзе Барталамеў Дыяш праплыў уздоўж заходняга ўзбярэжжа Афрыкі і ўпершыню дасягнуў яе паўднёвага ўскрайку, адкуль адкрываўся праход з Атлантычнага акіяна ў Індыйскі. Дыяш назваў гэта месца мысам штормаў. Там лютавалі буры і штормы, ад якіх пацярпела немала караблёў, і каманда Дыяша нават адмовілася плысці далей. Але такая назва не спадабалася каралю Партугаліі, і ён загадаў перайменаваць мыс, назваць яго мысам добрай надзеі, спадзяючыся на хуткае адкрыццё марскога шляху ў Індыю. Яго чаканні спраўдзіліся. У 1498 годзе іншы партугалец Васка де Гама праплыў уздоўж заходняга і ўсходняга ўзбярэжжы Афрыкі і дасягнуў Індыі. Дзякуючы Васка де Гама еўрапейцы атрымалі не толькі марскі шлях да Індыі, але і веды пра сапраўдныя абрысы Афрыкі. Шматлікія гандлёвыя судны цяпер агіналі берагі Афрыкі. Для іх патрэб складаліся карты берагавой лініі Афрыкі. На іх наносіліся прыбярэжныя горныя хрыбты, вусці афрыканскіх рэк. Але ўнутраныя раёны Афрыкі доўгі час заставаліся недаследаванымі.
Толькі паўночная Афрыка працягвала вабіць падарожнікаў з усяго свету, у тым ліку і з Беларусі. У другой палове 16 стагоддзя у Афрыцы пабываў нясвіжскі князь і апантаны вандроўнік Мікалай Крыштаф Радзівіл-Сіротка. У 1601 годзе ён выдаў кнігу сваіх падарожжаў, каб расказаць землякам тое, што ён бачыў на ўласныя вочы ў Афрыцы і на Бліжнім Усходзе. Мікалай Крыштаф Радзівіл апісаў разлівы Ніла, гаспадарку і спосабы земляробства ў Егіпце, звычаі і традыцыі розных народаў, а таксама жывёльны свет Афрыкі. Вось паслухайце, як апісваў Радзівіл-Сіротка экзатычных афрыканскіх жывёл. Бачылі мы у рацэ 4 марскіх коней, да зуброў нашых паставаю і велічынёю вельмі падобныя, толькі што без рагоў. Калі такі звер чалавека ў полі заспее, кусае і заядае. Пазналі, што гэта за звер такі? Бегемот. Толькі ў 19 стагоддзі еўрапейцы пачалі вывучаць цэнтральныя раёны кантынента. Вялікі ўнёсак у вывучэнне паўднёвай і ўсходняй Афрыкі зрабіў шатландскі прыродазнаўца Давід Лівінгстан. Хоць ён не меў нават патрэбнай адукацыі і быў лекарам. Але ён першым перасёк афрыканскі кантынент з захаду на ўсход і адкрыў вадаспад Вікторыя, азёры Танганьіка і Ніяса, пабываў у пустыні Калахары і вызначыў, што гэта не пустыня, а паўпустыня. 30 год доўжылася экспедыцыя Лівінгстана. За гэты час ён нанёс на карту Афрыкі мноства геаграфічных аб'ектаў. Цэнтральныя часткі мацерыка ўпершыню пачаў вывучаць брытанскі журналіст Генры Мортан Стэнлі. Ён даследаваў раку Конга на ўсёй яе даўжыні, знайшоў вытокі Ніла, адкрыў свету плямёны самых маленькіх людзей на зямлі – пігмеяў. Запамінаем. Што ж мы з вамі сёння дазналіся? Афрыка – другі паводле велічыні мацярык зямлі, размешчаны адразу ў 4 паўшар'ях. Пасярэдзіне Афрыка перасякаецца экватарам. Большая частка кантынента знаходзіцца між тропікаў у гарачым цеплавым поясе. Афрыка мае слаба зрэзаную берагавую лінію і абмываецца 2 акіянамі – атлантычным і індыйскім. Вывучэнне ўзбярэжжаў Афрыкі пачалося ў 15 стагоддзі, у эпоху вялікіх геаграфічных адкрыццяў. Берагавую лінію вывучалі і фіксавалі на картах Барталамеў Дыяш і Васка дэ Гама. У 19 стагоддзі значнага поспеху ў вывучэнні Афрыкі дасягнулі Давід Лівінгстан і Генры Мортан Стэнлі. Але, як пісаў у 20 стагоддзі Рышард Капусцінскі, журналіст і пісьменнік беларускага паходжання, які шмат гадоў працаваў у Афрыцы, сапраўдны акіян і асобная планета пад назвай Афрыка даследуецца і дагэтуль. Яна дасюль поўная нераскрытых таямніц і загадак прыроды.